Евангелие паводле Марка. Езус, выйшаўшы з сінагогі, адразу прыйшоў з Якубам і Янам у дом Сымона і Андрэя. Цешча Сымона ляжала ў гарачцы, таму адразу сказалі яму пра яе. Ён падышоў і, узяўшы за руку, падняў яе. І пакінула яе гарачка, і яна прыслужвала ім. Калі настаў вечар і зайшло сонца, прыносілі да яго ўсіх нядужых і апанаваных злымі духамі. А ўвесь горад сабраўся перад дзвярыма. Ён аздаравіў многіх, якія цярпелі на розныя хваробы, і выгнаў многіх злых духаў, але не дазваляў злым духам казаць, што яны пазналі яго. На досвідку, устаўшы вельмі рана, ён выйшаў і пайшоў у пустыннае месца, і там маліўся. Услед за ім пайшоў Сымон і тыя, хто быў з ім. А калі знайшлі яго, сказалі яму: «Усе шукаюць цябе». Ён адказаў ім: «Пойдзем куды-небудзь у блізкія паселішчы, каб я і там прапаведаваў, бо дзеля гэтага я прыйшоў». І прапаведаваў ён у сінагогах іхніх па ўсёй Галілеі і выганяў злых духаў.